Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. Ефір новини час мясцовий сёння ў выпуску. Без павагі да мінулага няма будучыні. 2022 ў Беларусь аб'яўлены годам гістарычнай памяці. У Малдзешні пачала працаваць грамадская прыёмная. Яе задача вырашэнне праблем беларусаў і абмеркаванне зменаў і дапаўненняў у праект адноўленай канстытуцыі. Навагоднія цуды, весялосці, падарункі. Старшыня Малдзешынскага райвыканкама Юрый Горлаў павіншаваў са святамі выхаванцаў і вучняў Заскавіцкага вучэбна-педагагічнага комплексу «Дзіцячы сад. Базавая школа». 2022 аб'яўлены годам гістарычнай памяці. Адпаведны ўказ падпісаў кіраўнік дзяржавы. У дакуменце адзначаецца, што год гістарычнай памяці аб'яўляецца ў мэтах фарміравання аб'ектыўных адносін грамадства да гістарычнага мінулага, захавання і ўмацавання адзінства беларускага народа. Савету міністраў з удзелам Генеральнай пракуратуры, Нацыянальнай акадэміі навук, аблвыканкаму Мінскага гарвыканкама даручана распрацаваць і зацвердзіць рэспубліканскі план мерапрыемстваў у рамках года гістарычнай памяці. Меркаванні прапановы па адрасе. У кожным рэгіёне краіны распачалі сваю працу грамадскія прыёмныя. І галоўнай мэтай стала не толькі вырашэнне праблем беларусаў, але і абмеркаванне зменаў і дапаўненняў у праект адноўленай канстытуцыі. У Малдзешні ініцыятыўных грамадзян прымалі 29 снежня. Удзел у грамадскай прыёмнай прынялі вышэйшыя службовыя асобы, прадстаўнікі дэпутацкага корпуса, органаў дзяржаўнай улады, а таксама грамадскіх аб'яднанняў. Сёння такія прыёмныя – гэта цэнтры грамадзянскай актыўнасці, пляцоўкі для дыялогу. На аснове аналізу зваротаў праводзіцца маніторынг грамадскай думкі па самых важных пытаннях развіцця краіны. Усе прапановы і заўвагі збяруць разам і накіруюць у канстытуцыйную камісію. Нагадаю, рэферэндум па ўнясенні зменаў і дапаўненняў у асноўны закон запланаваны на другую палову лютага. Нам важно услышать наших граждан Молодеченского района, как они относятся к этим изменениям, что еще можно внести, чем дополнить. Мы должны понимать, что этот документ очень важен для нашей страны. Нам жить по нему, нам воспитывать наших детей. Мы должны быть уверены в нашем мирном будущем. Мы должны быть уверены, что наши дети тоже имеют будущее, и имеет будущее наша страна. Стабильность, процветание, развитие. Все, скажем так, предложения, которые вносились на диалоговых площадках, они нацелены на то, чтобы сохранить национальные традиции, чтобы узаконить семейные традиции. Также изменены статьи, связанные с людьми с инвалидностью. Мы сегодня говорим о том, что должны быть созданы равные условия для этих людей, должна быть доступная среда жизнедеятельности. Поэтому мы и планируем сегодня это обсудить. Конечно, мы предполагаем, что в общественную приемную будут приходить наши граждане не только с предложениями по основному закону, но и просто житейскими своими вопросами. Мы также будем их обсуждать и будем стараться помочь нашим гражданам в их разрешении. Суть работы общественной приемной – это услышать каждого человека, постараться ему помочь, определить пути решения его проблемы, выработать какие-то алгоритмы. Считаю, что работа общественной приемной сейчас очень важна и актуальна, и полезна. Сегодня ни для кого не секрет, что приоритетным направлением работы государства является работа с населением. Именно поэтому с сегодняшнего дня во всех регионах нашей страны начали функционировать общественные приемные. Выказаць свае меркаванні могуць усе жадаючыя. Грамадская прыёмная працуе па адрасе горад Малдзешна, вуліца Прытыцкага, 3А. Запісацца на прыём магчыма па тэлефонах на вашых экранах. Навагоднія цуды, весялосць і падарункі. Старшыня Малдзешынскага райвыканкама Юрый Горлаў павіншаваў са святамі выхаванцаў і вучняў Заскавіцкага вучэбна-педагагічнага комплексу «Дзіцячы садок. Базавая школа». На ранішніку побывала і наша здымачная група. Новый год к нам приходит на порог. Тратят всем игрушки, шарики, хлопушки. Мы встречаем Новый год, дружно водим хоровод. И его закружим, с Новым годом дружим. Зімовыя вершы, шчырыя пажаданні, усмешкі і падарункі. Новы год – гэта свята, якое чакае літаральна кожны, у асаблівасці дзеці. Напярэдадні 2022-го ранішнікі адбыліся ва ўсіх установах адукацыі краіны. Традыцыйна маленькіх беларусаў віншуюць службовыя асобы, супрацоўнікі дзяржкіравання, кіраўнікі прадпрыемстваў. На святочнае мерапрыемства ў Заскавіцкі вучэбна-педагагічны комплекс завіталі старшыня Малдзешынскага райвыканкама Юрый Горлаў і начальнік управлення па адукацыі Інна Драпеза. Поступило такое приглашение, да, и, конечно же, мы с удовольствием откликнулись, приехали сюда именно в сельскую школу, сельский детский сад, чтобы вот окунуться в эту атмосферу праздника вместе с нашими детьми, потому что
Еще раз подчеркну, что ни один сегодня детский сад, ни одна школа, ни один какой-то дом-интернат не остался без внимания. Вот даже, скажу больше, наверное, в некоторые такие учреждения мы посещаем даже несколько раз. Когда посещаешь такие теплые праздники, наверное, нас все-таки вот это толкает на еще более хорошие дела, чтобы больше делать для наших детей, для нашего региона, да, чтобы было уютно всем. Дзеці вадзілі хараводы разам са старшынёй райвыканкама, спявалі песні і ўдзельнічалі ў конкурсах. Спецыяльна для іх была падрыхтавана гульнявая праграма. Час, калі збываюцца мары, павінен запомніцца. Сегодня в учреждении у нас 14 воспитанников в детском саду в дошкольном учреждении и 53 обучающихся в школе. Вот всего 67. А, конечно, Новый год – это праздник для всех, не только для детей, для взрослых, для нас, педагогов. Мы все его с нетерпением ждем. Ждем какого-то, наверное, чуда, волшебства. Вот. И сегодня, конечно же, такое событие, когда к нам в школу приехало руководство района. Юрий Николаевич вместе с Инной Феликсовной. Вот. Конечно же, приехали с подарками. Дети очень обрадовались этому такому визиту. Кульмінацыя любога свята, канешне ж, падарункі. Салодкія прысмакі атрымалі ўсе ўдзельнікі ранішніка. Акрамя гэтага, кіраўніцтва района падрыхтавала і іншы сюрпрыз. Для вашей школы, для детского сада, да, вручим, значит, сертификат на приобретение многофункционального устройства и вручим вашему директору. У якасці падарунка Заскавіцкі вучэбна-педагагічны комплекс атрымаў сертыфікат на набыццё шматфункцыянальнай тэхнікі. Сёння тэхналогіі не стаяць на месцы, а рухаюцца наперад, а таму прыемны прэзент надзвычай патрэбны. Карыстацца ім будуць не толькі падчас мерапрыемстваў, але і на звычайных уроках. Ужо ў новым 2022 годзе, калі дзеці вернуцца за парты пасля канікул. Хочется, чтобы мы были еще более едины вместе, потому что, как говорится, никто нам не принесет какого-то счастья, да? Счастье мы должны и комфорт, тот, который у нас есть в стране, мы должны приумножать и делать только своими руками, своим умом, своим трудом. Только мы можем сделать наше будущее и будущее наших детей и внуков лучше. Поэтому хотелось бы еще раз поздравить всех с Новым годом, пожелать всех благ, вот, ну и всего самого наилучшего. Алеся Ушакова, Александр Евский, МКТБ. Падарункі і пажаданні выздараўлення, а яшчэ персанальнае віншаванне Деда Мороза і Снягуркі пацыентам Маладзечанскай дзіцячай бальніцы. У ролі казачных персанажаў, дарэчы, ператварыліся работнікі цэнтралізаванай клубнай сістэмы. Акцыя «Нашы дзеці» ў раёне працягваецца. На гэты раз клопат і ўвагу дарослых адчулі тыя малышы-падлеткі, якія сустракаюць Новы год у 5 аддзяленнях бальніцы. Тут створаны ўсе ўмовы для хутчэйшага выздараўлення, але шчырыя словы пажаданню здароўя ад гасцей і салодкія наборы таксама прыйшліся дарэчы і былі ўспрыняты пацыентамі з удзячнасцю. Сегодня мы от имени Молодеченского районного исполнительного комитета вместе с Дедом Морозом и Снегурочкой пришли сюда для того, чтобы поздравить наших детей и их родителей, пожелать им здоровья, это самое главное. Депутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людмила Кананович уручыла кіраўніку установы Сергею Рылову падарункі, якімі могуць карыстацца ўсе пацыенты бальніцы. За карысным заняткам час заўсёды пролятае хутчэй. Акция «Наши дети» уже в нашей стране стала большой традицией. И инициировал эту акцию глава государства. Это очень хороший повод для того, чтобы встретиться с нашими малышами во всех учреждениях и образования, и учреждениях социальной защиты, чтобы подарить им подарки, чтобы их поздравить. Сегодня мы тоже вот пришли в детскую больницу. К сожалению, детки здесь находятся, в этой больнице. Мы пожелали им крепкого здоровья. Дед Мороз и Снегурочка вручили им подарки. Ну, а я еще хочу вручить вот игровые наборы для ребят, которые здесь находятся. Это, конечно, шашки и 2 конструктора. Пускай ребята, когда здесь, ну, по случаю, скажем так, заболев, они попадают сюда, чтобы у них еще была возможность и организовать свой досуг. Конечно же, всех с Новым годом, и мы очень рады, что все население, взрослое население нашей страны все больше и больше приобщается к этой акции, потому что мы понимаем, что дети – это наше будущее, и мы должны сделать все для того, чтобы им было комфортно.
Наши дети – наша будучыня. Супрацоўнікі Маладзечынскага чыгуначнага вузла далучыліся да рэспубліканскай акцыі і напярэдадні Новага года споўнілі жаданні многіх хлопчыкаў і дзяўчынак. Калектыў чыгункі наведаў цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, дзе займаюцца 157 дзяцей з асаблівасцямі, а таксама маленькіх жыхароў рэгіёна сацыяльнага прытулку, што вучацца ў радашковіцкім вучэбна-педагагічным комплексе. Цэкраір атрымаў падарунак ад чыгуначнікаў, развіваючыя цацкі, а таксама грашовую дапамогу. Выхаванцы з Радашковіча пісалі лісты да Деда Мороза са сваімі пажаданнямі, споўнілі якія супрацоўнікі чыгункі. Кожнаму удзельніку акцыі нашы дзеці ўдзялілі ўвагу. А навагодні настрой стваралі не толькі падарункі, але і цёплыя словы, а таксама шчырыя пажаданні і усмешкі. Двайное свята. 1 студзеня ў Маладзечынскім раддоме з'явіліся на свет трое немаўлят. Усе мамы, дарэчы, маюць прапіску ў розных рэгіёнах Міншчыны – з Вілейкі, Валожына і Пухавіцкага раёна. А вось 31 снежня будуць адзначаць свой дзень нараджэння 4 малышоў. 1 з Валожынскага раёна і 3 з Маладзечна. Сёння дзяржавай прымаюцца самыя розныя меры падтрымкі бацькоў з дзецьмі. Цяпер прапрацоўваецца пытанне аб налічэнні сямейнага капіталу сем'ям пры нараджэнні другога дзіцяці. А будучыя мамы могуць атрымліваць саму сучасную медыцынскую дапамогу. З 1 студзеня ў краіне прадугледжаны новыя магчымасці выкарыстання сямейнага капіталу. Частка праграм пашырыць сваё дзеянне, таксама зменіцца магчымасці датэрміновага выкарыстання. Напрыклад, скарыстацца дзяржаўнай падтрымкай зараз могуць і дзеці, якія былі народжаныя па-за шлюбам. У гэтым выпадку пры адсутнасці адпаведнага рашэння суда спадкаемцы будуць улічвацца ў складзе сям'і маці. Заканадаўча таксама прадугледжаны змяненні, якія датычацца датэрміновага выкарыстання сямейнага капіталу. Так атрымаць адукацыю за кошт гэтых сродкаў можна будзе не толькі ў дзяржаўных установах, але ва установах вышэйшай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі спажыў кааперацыі Беларусі і Федэрацыі прафсаюзаў. Будзе прадастаўлена магчымасць выкарыстоўваць сямейны капітал датэрмінова ў любой установе аховы здароўя, у тым ліку прыватнай, пры наяўнасці заключэння урачэбна-кансультацыйнай камісіі. Уводзіцца новы накірунак на набыццё для членаў сям'і, якія з'яўляюцца інвалідамі, тавараў, прызначаных для сацыяльнай рэабілітацыі. Таксама ўнесены змяненні ў частцы датэрміновага выкарыстання сродкаў на паляпшэнне жыллёвых умоў. За паўтара месяца, з 17 лістапада да 1 студзеня, амаль 6 тысяч беларусаў атрымалі галалёдныя і халадовыя траўмы. У Мінскай вобласці зарэгістраваны 638 пацыентаў. Абсалютная большасць, 611 чалавек, траўміраваны з-за галалёду. 62 з іх былі шпіталізаваны. Як адзначылі траўматолагі, большасць пацыентаў працаздольнага ўзросту, але часта паступаюць і пажылыя, якія атрымліваюць найбольш цяжкія траўмы. Одна из таких тяжелых патологий – это перелом шейки бедра. Эта патология встречается часто, потому что у людей пожилого возраста хрупкость костей значительно увеличена, и сразу же первую помощь оказываем. Мы не можем отправить на лечение на домой, не всегда так получается, вот, и эта патология требует оперативного лечения. Тым, хто ўпаў і атрымаў траўму, медыкі раюць не ўставаць рэзка, папрасіць дапамогі ў прахожых ці патэлефанаваць па нумары 103. Пажылым у галалёд лепш за ўсё заставацца дома, тым больш у бліжэйшыя дні захаваецца няўстойлівае надвор'е, адліга зноў зменіцца марозам. Сейчас уже очень неплохо работает Белгидромедцентр. Он довольно рано начинает предупреждать и активно людей о том, что идет гололед, чтобы люди более часто начали смотреть погоду и, скажем так, планировать свою жизнедеятельность с учетом погоды, потому что это может сыграть роковую, скажем так, роль в дальнейшей жизни. И даже отменить все свои планы и никуда не пойти, подождать день-два и потом выйти. П'янаму не месца на дарозе. До 10 студзеня Дзяржаўтаінспекцыя Маладзечны правядзе комплекс прафілактычных мерапрыемстваў, каб папярэдзіць факты кіравання транспартнымі сродкамі нецвярозымі вадзіцелямі. Таксама ўвага інспектараў ДАІ будзе звернута на парушэнне правіл дарожнага руху пешаходамі пад шафе. Летась у Маладзечынскім раёне адбылося 5 дарожна-транспартных здарэнняў па віне п'яных кіроўцаў.
Згодна Кодекса об адміністрацыйных правапарушэннях, калі ступень ап'янення складае до 0,8 прамілі, уключна накладваецца штраф 100 базовых велічынь і пазбаўленне правоў тэрмінам на 3 гады. Калі больш чым 0,8 прамілі, штраф 200 базовых і пазбаўленне вадзіцельскіх правоў тэрмінам на 5 год. Таксама прамую пагрозу бяспечнаму дарожнаму руху ствараюць грамадзяне, якія вядуць асацыяльны вобраз жыцця, злоўжываюць спиртнымі напоямі і не маюць на адзенні святлоадбіваючых элементаў. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі маладзежнай заклікаюць і вадзіцеляў, і пешаходаў быць уважлівымі на дарозе, асабліва калі на вуліцы неспрыяльныя умовы надвор'я. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. А з вамі развітваюся, усяго добрага і да хуткай сустрэчы.